Прафсаюзы традыцыйна ўдзельнічаюць у арганізацыі правядзення уборачных кампаній. Пад іх кантролем знаходзяцца ўсе пытанні, якія тычацца захавання нормаў і правілаў аховы працы падчас жніва. Але і па завяршэнні жніва яны не забываюць пра аграрыяў і аказваюць магчымую падтрымку сельскім гаспадаркам вобласці. Мы решили по инициативе Федерации профсоюзов Беларуси областные объединения выехать и помочь хозяйствам конкретно. В данном случае мы попросили Живенковский райисполком, председатель райисполкома, Дмитрий Николаевич посоветовал хозяйство «Азяты Агро». Гаспадарка «Азяты Агро» знаходзіцца ў Жабінкаўскім раёне. Тут 6 малочна-таварных ферм, на адной з якіх і працавалі прафсаюзныя прадстаўнікі. Іх задача – дапамагчы ў падрыхтоўцы фермы да зімовага стойлавага перыяду, а таксама ў нарыхтоўцы саломы. Пока скота нету на ферме, нужно проверить системы навозоудаления, системы водопоения, доения, провести дезинфекцию, побелку помещения. Как хозяйка дома убирает, так и мы готовимся к приему скота с поля. Саломы для жывёл нарыхтавалі ўдосталь. З прывезеных 80 тюкоў атрымалася 25 тонн. Звычайна на падрыхтоўку ідзе некалькі дзён, а дзякуючы прафсаюзнай дапамозе справіліся хутка, гавораць жывёлаводы. Работы очень много. Мы очень благодарны за помощь, за то, что сделали. Сделаны очень большой объем, потому что мы своими силами это не сделали бы. Сделали бы, но пришлось бы, конечно, 2 недели работать. Прафсаюзны дэсант у сваю чаргу абяцае адным візітам не абмяжоўвацца. Тым больш фронт работ на сяле ніколі не скарачаецца. Ірына Карольченко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».